Прывітанне, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами вядоўца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі. Якая ідэалогія ў менскага рэжыма? Ці можна назваць яе фашысцкай? Удзельнікі «Двубою» маюць розныя адказы на гэтае пытанне. Сёння гэта палітолог, прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» Павел Усаў. Прывітанне. Добрый вечер. І філосаф, выканаўца абавязкаў прадстаўніка ў справе нацыянальнага адраджэння аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Барковскі. Добрый вечер. Добрый вечер. Што ж, як мы ведаем з навінаў, Александр Лукашенко недавно падпісаў дырэктыву нумар 12, она называется «Об реализации основ ідэалогіі беларускай дзяржавы». Павел, вы недавно в великім допісе в Фейсбуку даволі падрабязна аналізавалі гэты тэкст. Для чаго ім ідэалогія і што, все-таки, калі коротка, якая ідэалогія запанавала вось у гэтым тэксце, якую хочуць навязаць всему беларускаму грамадству? Ну, я бы адрознівал тое, што напісана ў тэкстах і тое, што рэалізуецца на практыцы. Таму што той дакумент, які быў падпісаны на днях, ён фактычна з'яўляецца дакументам, у якім шмат слоў за агульнае дабро, за агульныя каштоўнасці, але там ёсць таксама і шэраг вельмі такіх трывожных высноў, якія, можна сказаць, і пацвярджаюць маю гіпотэзу, што ў Беларусі ўжо ідзе дакладны рэй на фашызм. Ну, напрыклад, такія. Ну, напрыклад, самае відавочнае, гэта, канешне, падмена паняццем дзяржавы фактычна нацыянальнага праекта. І тое, калі ўжываецца спалучэнне нацыянальная свядомасць, нацыянальныя інтарэсы, можна справядліва казаць, што там маюць на ўвазе дзяржаўніцкія інтарэсы. Добра, дзякую. Коротка. У нас яшчэ будзе цэлых амаль 40 хвілінаў раскрыць гэтыя тэзісы. Павел Усаў, ваша коротка рэпліка пра тое, як вы бачыце сутнасць той ідэалогіі, якая навязваецца беларусам. Давайте пачнем з таго, што 20 год гэтая ідэалогія, так званая дзяржаўная ідэалогія беларускай дзяржавы, навязваецца беларусам пасля вядомага семінару метадычнага, хіба ў 2003 годзе, ідэалогія так званая дзяржавы беларускай стала абавязковай для вывучэння навуковага нават. Паўстала дзесяткі, а то, магчыма, і тысячы падручнікаў, кніг па ідэалогіі дзяржавы, якія можна было купіць, і хіба і зараз можна купіць у крамах кніжных. Паўсталі ідэалагічна... Хто скупляе, акрамя саміх ідэолагаў. Ну і каму цікавы гэты фенамен, бо так насамрэч ніхто дакладна не можа сказаць, чаго датычыць, якая канцэпцыя. Там накіданае ўсё. Усё змешанае, а дамінантаў, якія характарызуюць, якая гэта ідэалогія камуністычная, ці фашысцкая, ці ліберальная, ці нейкая кансерватыўная, там няма. Там в асноўным засяроджана на так званым дзяржаўным утилітарызме. Усё, што добра для дзяржавы, добра для народа і умоўна адваротнае. Што з пункту гледжання дзяржавы добра для народа, то добра для самой дзяржавы. Ніякага такога кансістэнцыі такой трывалай, ідэалагічнай у тых падручніках, бо яны адрозніваюцца. Хутчэй такі кампендыум гісторыі, палітыкі. Яшчэ раз падкрэслю, ніякага такога грунтоўнага, філасофскага, ідэалагічнага кампаненту у вось гэтай канцэпцыі я не пабачыў. Но все-таки вы сказали, что там накидана зрожна такая солянка, да, такі салат, але все-таки ёсць нейкая дамінанта. Это же не то, что трошки лібералізм, я думаю, лібералізм там зусім няма. Дамінанта асноўная, што дзяржава і рэжым, які пабудаваў Лукашенко, з'яўляецца гарантам стабільнасці і развіцця беларусаў. Беларусі і беларускага народа. І што калі не будзе вось гэтага ядра рэжыму на чале з Лукашенко, усё паваліцца і будзе хаос. Вось стабільнасць і хаос. І супярэчнасць паміж стабільнасцю і хаосам, на маю думку, вось і з'яўляецца такім умоўна-рацыянальным зернем таго, што мы называем ідэалогіяй. Стабільнасць – это тое, што увасабляе ўлада, Лукашенко, хаос, все астатняе, што як і лібералізм, і дэмакратыя, бо гэта прынёсла хаос, разваліла Савецкі Саюз, і вось мы тут, богам дадзеная ўлада, аднавілі стабільнасць, і вось павінны гэтую стабільнасць захаваць. Што ж, дзякуй за першы абмен рэплікамі. Цяпер давайте паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць вось гэтую цікавую тэму нашого сённяшняго двубою. Мы, по большому счету, националистичны в плане любви к своей стране. Ничего тут страшного нет. Мы не националисты, мы не фашисты.
Нібыта шукаў апраўданне сваёй новай дырэктыве нумар 12 Лукашенка, выступаючы разам са шпіцам Умкам перад журналістамі падчас рэспубліканскага суботніку. Чаму ж гэты дакумент з'явіўся менавіта цяпер? Зафіксаваць, заасфальтаваць, забетаніраваць сваё панаванне, каб закрыць усе шчыліны, якія могуць быць шчыліны ільшадоўства і такім чынам умацаваць сваю ўладу. У цэнтры ўвагі дакументу мабілізацыя грамадства, якое мусіць супрацьстаяць, цытата, чужой дэструктыўнай ідэалогіі. Бо ворагі, маўляў, не спяць у шапку, а толькі думаюць, як разбурыць традыцыйныя каштоўнасці беларусаў, а таксама дзяржаўныя інстытуты лукашэнкаўскай Беларусі. Ці можна сцвярджаць, што дыктатар па сутнасці пабудаваў у краіне, якою кіруе больш за 30 гадоў, сістэму, якая нагадвае ідэалогію фашызму? Урачыста клянуся. Я не думаю, што гэты дакумент, які цяпер падпісалі, будзе асабліва прарыўным. Насамрэч, конечно, фашызм – гэта ідэалогія, а лукашэнкаўскі рэжым, ён усё ж такі не ідэалагічны. Гэта рэжым персанальнай улады, і адзіная тут ідэя, па вялікім рахунку, это толькі утрымаць гэту ўладу, яе не выпусціць з рук, і знішчаць усіх сваіх апанентаў. У дырэктыве дыктатар падкрэслівае унікальнасць беларускай мадэлі грамадскага развіцця. Беларусы міралюбівыя, працавітыя. Асноўны кампанент, які забяспечвае ўстойлівасць палітычнай сістэмы, цытата, прэзідэнцкая рэспубліка, як найбольш аптымальная форма кіравання, а таксама моцная дзяржаўная ўлада, а яшчэ адзінства беларускага народу. Половина громадства сидит у концлагера, другая половина их аховывает. Вот такое одинство может быть, но это одинство, тоталитарная система, тоталитарное громадство, и мы видим это по досвіду наибольш драматичных, классичных тоталитарных систем 20-го столетия. Ядром фармавання беларускай дзяржаўнасці дырэктыва пад назвай аб рэалізацыі асноў ідэалогіі беларускай дзяржавы называе полацкае і тураўскае княствы, Вялікае княства літоўскае, Рэч Паспалітую і расійскую імперыю. Пра беларускую народную рэспубліку ў дакуменце ні слова. А вось пачатак беларуская дзяржаўнасць бярэ, згодна з дырэктываю, толькі з кастрычніцкага перавароту 1917 года. Ён бярэ на ўвагу практыку не фашысцкіх рэжымаў, а рэжымаў камуністычнага, які быў Савецкім Саюзе. Тое, што ему бліжэй, тое, што блізка ягоным спецслужбам, паколькі яны выхоўваліся на гэтых узорах. Ну і часта гэта гучыць таксама у такой публічнай прасторы, што вось трэба вярнуць тое добрае, што было калісьці. І гэта дыктатар паспяхова рэалізуе. Замест камсамолу ў Беларусі працуе БРСМ. Партыю ўлады рэпрэзентуе ўсебеларускі народны сход. У гісторыі пануе культ вялікай айчыннай вайны. Ну а сам Лукашенка уасабляе гэткага вечнага бацьку нацыі, які пакідае пасаду толькі пасля смерці. Павел, ну сапраўды звернем увагу на тое, што казаў гісторык Алесь Пашкевіч у нашым сюжэце, што все-таки Лукашенко і паводле сваёй прыроды, і то, што неаднаразова было падкрэслена, як ён любіць усё савецкае, як ён душой лежыць, ён все-таки больш бярэ, відаць, в сваёй ідэалогіі вот гэтага прасавецкага. А ваша версія, што там больш карпаратыўнай дзяржавы Мусаліні, то бок фашызма, яна можа быць і не зусім правільная. Ну, глядзіце, тут як падыходзіць. На мой погляд, можа быць, не самы папулярны. Насамрэч і фашызм, і камунізм, яны змыкаюцца. Як супрацьлегласці, як крайнасці, але фактычна яны тады трапляюць у агульнае поле. Для Лукашенка савецкая спадчына – гэта хутчэй вонкавыя рытуальныя формы. Я нават не думаю, што ён глыбока ў душы захоўвае гэтай традыцыі савецкага камунізму. Бо савецкі камунізм все ж такі збольшага спрабаваў выйсці з персаналісцкіх рамак і будаваў калектыўную дзяржаву, дзе там быў калектыўны гэты генсек, калектыўнае нейкае кіраванне партыі, і менавіта партыя там адыгрывала вядучую ролю. У Беларусі партыю стварылі літаральна пару гадоў назад. Эту самую Беларусь. Яна ніякай ролі не грае. І фактычна такой ролі, як кампартыя ў Савецкім Саюзе, яна не адыгрывае нават на сённяшні дзень, пасля 2 гадоў існавання. Але калі казаць пра карпаратыўную дзяржаву, якую стваралі, напрыклад, італьянскія фашысты, то, адпаведна, там таксама існавала мадэль, дзе ёсць дучэ, правадыр,
І фактычна гэта таксама, калі так разабрацца, у нейкай ступені персаналісцкая мадэль. То есть там ёсць моцны лідар, імператар, які вядзе да стварэння культу дзяржавы. Дзяржава сапраўды там гэта ўсё. І калі мы ўзгадаем, якія звычайна формулы прыводзяць беларускія ідэолагі, гэта якія формы? Дзяржава вам плаціць заробкі, дзяржава вам плаціць пенсіі. Дзяржаве вы абавязаны за ўсе даброты, за бясплатную медыцыну, за адукацыю, за ўсё, што ёсць добрага ў Беларусі, вы абавязаны дзяржаве. Вы павінны, калі вы працуеце на дзяржаўныя прадпрыемствы, вы павінны прытрымлівацца дзяржаўнай палітыкі, дзяржаўнага інтарэса, бо вы дзяржаўныя людзі, ну, фактычна халопы дзяржавы. І ўсё гэта якраз прыкмета пабудовы такой карпаратыўнай мадэлі кіравання, дзе менавіта галоўнае не грамадства, галоўнае не інстытуцыі накшталт партыі і гэтак далей. Галоўнае гэта менавіта вертыкаль, гэта дзяржава і, канешне, яе правадыр, які ўвасабляе ў сабе асноўныя каштоўнасці, асноўныя цноты, пра якія вядзецца. Але ідэолагі, напрыклад, такія як Пятроўскі, кажуць і нам і пра калектыўнага Лукашэнку. То бок яны разглядаюць гэта не толькі як персаналісцкую форму, але таксама як мадэль, якую можна перанесці на ўсё грамадства, і гэта ўжо дакладны фашызм. Павел, вось вы казалі пра мінулае, яны сапраўды шмат гадоў спрабавалі стварыць нейкую ідэалогію, і ўвесь час Лукашенко адхілял іх кніжкі, праекты, казаў, што незадаволены. А вось зараз, ну, нібыта, ў всялякім разе публічнай крытыкі няма, нарэшце адкрылі Амерыку, нарэшце нешта прыдумалі, што ў гэтым бліжэй. Все-таки былой советскости, ці, может быть, там в этой идеологии больше русского мира, хотя мы згадки про Россию там не знайшлі. Тут некалькі пытанняў. Перш за ўсё трэба зазначыць, што вось гэтая рэанімацыя дыскусіі адносна ідэалогіі, аднаўлення, яно сталася вынікам крызісу той сістэмы ідэалагічнай, якую яны намагаліся пабудаваць у 2020 годзе. Яна не спрацавала, то бок Лукашенко спадзяваўся, што тая сістэма ідэалагічная, якая павінна мабілізаваць насельніцтва вакол дучэ, ці вакол фюрэра, ці вакол прэзідэнта, ну, аказалася проста пустышкай. Увесь гэты цэнтральны камітэт ідэалагічны, ён не здолеў не тое, што правесці кампанію прэзідэнцкую ў 2020 годзе, але нешта якаснае супрацьпаставіць. Нагадаю, што ідэолагі былі на кожным прадпрыемстве. Так, яны ў школе, ў універсітэтах, асабліва калі, скажам, універсітэты ўзбудзіліся там, дзе ідэалагічная праца вялася найболей, асабліва ў рэгіёнах. І там это прывяло до 2020 года. Усё гэта прывяло да 2020. То бок гэта паказала, што ўся гэтая праца ідэалагічная сістэма, яна неэфектыўная. Зараз яны намагаюцца знайсці штосьці такое, што змусіць людзей паверыць у нейкія ідэі, у нейкую ілюзію, але яшчэ раз падкрэслю, што у адрозненні ад таго ж фашызма італьянскага, ад таго ж нацызма нямецкага ці ад камунізма, там быў праект будучыні, ясны праект будучыні. Тысячагадовы рэйх, вяртанне да рымскай імперыі, тая ж канцэпцыя альбо Салазара, альбо там таго ж Франка ў Гішпаніі, адбудаванне тых самых імперскіх матываў, асабліва ў Партугаліі. Усяго гэтага у тым, што прапануе Лукашенко, на сёння няма ідэі праекта будучыню. Іх галоўны праект гэта закансерваваць сістэму. Проста каб яна вось засталася ў сённяшнім сучасным, бо будучыні для гэтай сістэмы няма, яна не жыццяздольная, але захаваць уладу і прымусіць насельніцтва прыняць вось гэты палітычны парадак, які усталяваўся пасля 2020 году. Вось гэта асноўная задача ідэалагічнага апарата. Гэта функцыя рэпрэсіўная. Не ідэйная, не развіццё нейкіх праектаў, філасофскіх дыскусій, матэрыялізма, нейкага камуністычнага. А навошта тады вогуле ідэалогія? Проста былі б рэпрэсіі, сядзіце, слухайцеся ўладу, не высоўвайцеся, а то мы вас пасадзім. Усё роўна трэба барацьба за свядомасць. І ідэалогія ў гэтым кантэксце, или квазіідэалогія, павінна мець такі рытуальны, перш за ўсё, характар стэрылізацыі свядомасці. Не думаць пра тое, што не дазволена. Проста стэрылізацыя прасторы ідэйнай, ніякай альтэрнатывы, ні інфармацыйнай, ні ідэалагічнай. Паглядзіце, што пасля 2020 году, у адрозненні ад таго, што было перад 2020 годам, зачышчана
ідэалагічная прастора, хаця ідэйная прастора, альтэрнатывы, хаця ў адрозненне ад таталітарных ідэалогій ўсё ж такі прысутны каталіцызм і прысутнае праваслаўе як рэлігіі, чаго не было ў Савецкім Саюзе, з чым змагаўся, напрыклад, таксама і Гітлер, садзячы і расстрэльваючы святароў і пратэстанцкіх і каталіцкіх. Чаго не было, дарэчы, у Італіі ці ў Гішпаніі, дзе апора была на каталіцкі касцёл. Гэта асноўны элемент. У нашай рэчаіснасці, на жаль, апора на расійскае праваслаўе. Таму яшчэ раз падкрэслю, што ніякага праекту будучыні, нават у расійскай фашысцкай ідэалогіі ёсць праект будучыні вялікая Расія, аднаўленне там імперыі і гэтак далей. І мы зажывем шчасліва, бо будзем змагацца з лібералізмам. У лукашэнкаўскім праекце будучыні, ідэі будучыні няма, галоўнае захаваць сітуацыю, закансерваваць рэжым, стерылізаваць свядомасць грамадства і прыгатаваць нейкі працэс, звязаны з перадачай улады. Ну, можа, добра, што гэты рэжым не мае нейкіх глобальных страшных мэтаў. Гэта і фактычна адрознівае гэты праект. Вось захаваць тое, што ён і казаў на гэтай сустрэчы, дарэчы, упершыню згадаў пра нацыяналізм у такім пазітыўным кантэксце, нацыяналістычна сказаўшы. Ну, давайте паступім ще одне меркаванне для разнастайнасці нашага эксперта, які лічыць, што Беларусю кіруюць людзі, якія заяўляюць, што дзяржава – это іхняя ўласнасць. Так меркуе Андрей Лаўрухін, акадэмічны дырэктар Інстытуту развіцця і сацыяльнага рынку для Беларусі і Ўсходняй Еўропы. Адпаведна, прадстаўнікі рэжыму дбаюць пра тое, каб гэту ўласнасць не страціць. Вось, на думку Лаўрухіна, асноўная мэта лукашэнкаўскай ідэалогіі. Моя маёмасць – гэта там, не ведаю, нейкі тэлефон, там, ноутбук. А ў іх маёмасць гэта дзяржаўны інстытут. І таму яны кажуць вельмі проста, шчыра, і ў гэтым сэнсе трэба ім падзякаваць, што яны тут не пытаюцца неяк замухляваць, што вось галоўнае гэта прысягаць дзяржаўным інстытутам, маім дзяржаўным, нашым дзяржаўным інстытутам. І галоўнае, сапраўды, гэта, як ведаеце, ў рэнесансе, як у адраджэнні, вось гэта моя зямля, все, хто тут знаходзяцца, яны павінны прысягаць мне асабіста і маім інстытутам, і маім ці маёй сям'і, нейкім там традыцыям, да, і гэтак далей. Вось і наш эксперт Лаўрухін, і удзельнікі кажуць пра тое, што сэнс ідэалогіі падпарадкавання дзяржаве, ўсё дзяржавы, а не народу, не нацыі, але может быть, я задам такое, не то что адвокатам дьявола, але закономерное пытанне. А вы что, супраць дзяржавы, супраць дзяржаўных інстытутаў, супраць того, што дзяржава все-таки вырашае значна ў жыцці людзей ва ўсіх краінах, дзе яна існуе, і што дзяржава, в прынцыпе-то, калі яна добрая, гарантуе правы і свабоды, гарантуе пэўны нават дабрабыт в некаторых сферах, там, дзе ёсць дзяржаўная эканоміка ці дзяржаўныя структуры. Ці варта выступаць супраць дзяржавы ўвогуле, ці, можа быць, нехта, ці я зараз неправільна, Павел, вашу думку зразумеў? Слухайте, я насамрэч не абвінавачваю тых жа анархістаў, хаця я не падзяляю іх радыкалізму, калі яны кажуць, што дзяржава шмат у якіх выпадках можа ствараць найгоршае зло для чалавека, які жыве ў гэтай дзяржаве. Якая альтэрнатыва? Бездзяржаўнае грамадства? Альтэрнатывы могуць быць, іх распрацоўваюць, прапануюць, але, канешне, на цяперашнім этапе сацыяльнага жыцця большай часткі света мы не ўяўляем сабе недзяржаўных форм існавання. Але натуральна, што вядзецца зараз і акадэмічныя дыскусіі, і дыскусіі на ўзроўні грамадскіх і палітычных структур, ці можа быць нейкая альтэрнатыва сапраўды класічным дзяржавам. Але гэта не зусім пра тэму нашай сённяшняй гаворкі, бо фактычна, калі тут падмяняецца паняцце дзяржавы, падмяняецца, па-першае, дзяржава гэта я, да, Лукашенко гэта дзяржава, ты мусіш падпарадкавацца дзяржаве, дзяржава ведае за цябе лепш. Вось гэта класічная ідэалогія, пры якой фактычна забіваецца і грамадская супольнасць, грамадзяне не могуць уплываць на жыццё краіны. Забіваецца магчымасць мець альтэрнатыўныя пункты гледжання. Дарэчы, у ранейшых ідэалагічных вось гэтых напрацоўках 2003 года, калі стварались першыя інфармацыйна-прапагандысцкія групы,
Там яшчэ не ішла так гаворка пра ворага, да, які стварае нейкую дэзінфармацыю, супраць якога трэба аб'яднацца. А зараз гэта ўжо прапісана прамым тэкстам. То есть яны ўзялі новую планку. Тое, што Карл Шмідт прапісваў для любой такой ідэалогіі, ім трэба мець вонкавага ворага. Нарэшце яны яго знайшлі. У дадзеным выпадку вось гэта збеглыя, якія збеглі і пачынаюць там рукамі, сваімі рукамі, да, прасоўваць гэта імперыялістычныя... І деструктыўная інфармацыя Захаду, па-моему. Да. А Захад праз іх рукі, ну і ўласныя высілкі дэстабілізуе, як можа, братэрскі саюз і агулам заможнае жыццё Беларусі. І, адпаведна, вось гэта такі падыход, ён якраз такі прафашысткі. Пры гэтым я пагаджаюся з маім суразмоўцам, што гэта фашызм такі хутчэй пацёмкінскі. То есть яны яго будуюць, але самі ў яго асабліва не вераць. Вось гэтыя ідэолагі, то есть ведаеце, гэта як імітацыя аргазму. Вельмі хочацца паказаць, што ў нас сапраўды кансалідаваная дзяржава, дзе ўсе там вакол прэзідэнта, але насамрэч нават самі ідэолагі ў гэта кепска вераць і спрабуюць удаваць, як толькі можна. Калі пачытаеш дакумент, заўважна, што яны нашмат больш увагі надзяляюць механізмам, хто павінен адказваць за распаўсюд ідэалогіі, якім чынам гэта павінна адбывацца. Чым за самой ідэалогію? Чым самой ідэалогіі, чый змест ім насамрэч не так моцна цікавіць. Там галоўны змест выказаны. Дзяржава ўсё, вы нішто. Слухайце дзяржаву. Кажуць, капаць, буду капаць. Это не важна што, але выконваць, і каб былі новыя пасады, новыя ідэолагі в новых там структурах. скажуць на вайну, значит на вайну. Скажуць сажаць бульбу, сажаць бульбу. Павел, вот мы, скажем так, стебемся, крытыкуем з гэтых ідэолагаў, але яны могуць сказаць, мы называем іх, можа быць, несучаснымі, яны просто так застраглі ў нейкім там сваім савецкім, постсавецкім часе ці лукашэнкаўскіх там нулевых, але яны могуць сказаць, слухайце, так гэта мы ідзем у кірунку сучасных веянняў. Па ўсім свеце дэмакратыя змяншаецца, это афіцыйныя дадзеныя, колькі краіны становяцца ўсё больш недэмакратычнымі. Нават самім Захадзе ўзнікаюць пытанні, я не кажу пра Трампа і ЗША, а в целом про весь Захад і Европе, там со свободой слова, с покаранием задумки и так далее. Яны скажуць, так мы просто в тенденциях сучасных. Наш авторитаризм, як казала Эйсмонт, мода на диктатуру – это бренд. Вось. Што на это адказаць? Ну, па-першае, да папярэдняга там пытання падпарадкавання інстытутам ці прыватызацыі інстытутаў палітычных, любая дыктатура гэта робіць. Любая групавая ці персаналісцкая дыктатура падпарадковвае дзяржаву сваім інтарэсам, бо проста без гэтага не ў стане існаваць. Што гэта быў дыктатура Назарбаева, што гэта дыктатура Аліева ці Пуціна, ці там нават тое, што мы маем на сённяшні дзень у Венгрыі, калі Орбан, па сутнасці, падпарадкаваў праз карупцыйныя схемы дзяржаўныя інстытуты сваёй уладзе. Гэта абсалютна, класічная формула, дзякуючы якімі існуюць дыктатарскія рэжымы, незалежна ад таго, ці яны маюць ідэалогію фашызма, ці камунізма, ці там квазікансерватызма. Таму гэта важна разумець і важна на гэтым засяродзіць увагу. Што тычыць, што можна супрацьпаставіць вось такім маніпулятыўным тэхналогіям, да нічога не можна супрацьпаставіць. Бо размаўляць фактамі, размаўляць нейкімі лічбамі, абапіраючыся на нейкія рацыянальныя погляды ці ідэі з тымі, хто на сённяшні дзень прадстаўляе беларускую, на жаль, дзяржаву, немагчыма. Там тое ж самае, што нешта спрабаваць даказаць расейцам, якія распачалі вайну супраць Украіны, і даказаць ім, што гэта Расія напала на Украіну, а не наадварот. Таму это бессэнсоўныя спрэчкі, бо яны не вядуцца на ўзроўні нейкай акадэмічнай дыскусіі, бо на ўзроўні нават акадэмічным гэтыя эліты, якія абслугоўваюць на сённяшні дзень квазіінтэлектуальны рэжым, прадставіць нічога не могуць. Мы тут не павінны на ўзроўні акадэмічным візіта Андерсона, Шмідта цытаваць, мы все это ведаем, чытаем, але мы для шырокай публікі робім. Калі мы кажам пра вось такі прымітыўны падыход а-ля Азарон,
лукашонка там ці тура, ну то галоўнае абплявузгаць апанента, сказаць, што яны дурныя, мы самыя умныя, яны куплены. Не. Вось гэты ўзровень. Я все ж про тое, ці дыктатура в свеце пачынае становіцца нейкай тэндэнцыяй. Ну, во всяком разе, як это правильно калісьці назвал один з экспертаў, неліберальная дэмакратыя становіцца трэндам? Не становіцца яна трэндам, бо тыя краіны, якія былі дэмакратычнымі у 20 стагоддзі і на пачатку 21 стагоддзя, яны дэмакратычнымі застаюцца. Праблема сёння з краінамі так званымі пераходнымі, дзе так існавалі гібридныя рэжымы, ці квазіліберальныя рэжымы, ці неліберальныя дыктатуры, там дэмакраты, шмат розных дефініцый. Конечно, яны пагоршыліся з прычыны, перш за ўсё з прычыны таго, што дэмакратыя на сённяшні дзень для вось гэтых палітычна развіваючыся краінах не з'яўляецца сінонімам дабрабыта. Бо на сённяшні дзень аўтарытарныя рэжымы, дзякуючы глобалізму і дзякуючы вось гэтаму міжнароднаму ліберальнаму парадку, грамадствы жывуць умоўна у сярэднім на такім жа самым узроўні, як некаторыя дэмакратычныя краіны. Маюць сотавыя тэлефоны, маюць тэлевізары, маюць ноутбукі, машыны новыя, і асабліва ёсць прыклады развітых дыктатур, як Саудаўская Аравія ці таму. Вось у гэтым праблема. Заўсёды з лібералізмам, з дэмакратыяй быў эканамічны дабрабыт. Так, звязваўся развіццё грамадства, эканамічны дабрабыт. Зараз меркантылізм і вось гэты кансумпцыянізм характэрны як для дэмакратычных краінаў, так і, на жаль, для аўтарытарных. І гэта, канешне ж, падрывае асновы для продажу дэмакратыі. Бо раней прадавалі. Паглядзіце, будзе у вас дэмакратыя, узгадаю, там, 90-е гады. Будзе Макдональдс і будзе Голлівуд. Макдональдс, 80 сартоў калбасы і гэтак далей. Зараз, паглядзіце, Расія, нават пад санкцыямі, мае ў крамах тое ж самае, што мы можам купіць у Польшы. Павел Барковскі, што вы скажаце вот пра гэту дылему, ці наступае недэмакратычная, скажем, будучыня? Ну, конечно, мы бачым пагрозлівыя тэндэнцыі, іх фіксуюць і заходнія палітолагі, і аналітыкі, што сапраўды ёсць пагроза як з боку правага папулізму. Мы гэта бачым на ўзроўні таго, што першыя месцы, напрыклад, займаюць на выбарах партыя Марі Ле Пен ва Францыі ці АФД в Германії. То бок, пакуль не першыя. Ну, пакуль не першыя, але ўжо блізка да першага. Да? То есть, тое, што не маглі ўявіць сабе еўрапейцы нават там 20 год таму, да? Што такое магчыма і што гэта можа стаць трендам. І гэта, конечно, пагрозлівыя тэндэнцыі. І мы бачым тое, што сапраўды робіцца в Амерыкі, это таксама часам кваліфікуюць як вось гэты правы папулісцкі паварот. Трэба разумець, што, канешне, для многіх грамадстваў гэта цяпер сапраўды выклік. Ці прытрымлівацца ідэі дэмакратыі ў тым сваім такім класічным чыстым вымярэнні дэмакратыі, ліберальнай дэмакратыі, тым больш, як адной з мадэляў. Ці вось спакусіцца тым, што трэба цвёрдая рука, якая нас выведзе з усіх там эканамічных і іншых крызісаў, і будзе тады ўсім лепей. І, на жаль, да, ёсць такая тэндэнцыя, што нават у устойлівых дэмакратыях, у старых дэмакратыях гэтыя тэндэнцыі набываюць моц. Пры гэтым я бы сказаў, што гэта не тое, што такая хвароба, якая заб'е ўсе дэмакратыі. Гэта хутчэй пэўная хвароба роста. Так, то бок дэмакраты прыйшлі да таго моманту, калі спачатку, вы ведаеце, прыйшоў канец Савецкага Саюза, і прыйшоў Фукуяма, які сказаў: «Всё, канец гісторыі. Канец гісторыі, ліберальная дэмакратыя руліць, цяпер толькі вось наперад у светлую будучыню». А пасля аказалось, што не. Прыйшоў Хантингтон і сказаў, што там шмат нюансаў. Да. Шмат нюансаў. І цяпер, конечно, расчараваўшыся ў некаторых хібах сваіх уласных урадаў, у некаторых няўдалых спробах пабудовы дэмакратыі ў развітых краінах, у развіваючыхся краінах, ну вось насельніцтва гэтых краін пачало шукаць нейкія іншыя варыянты. Не заўсёды яны, на жаль, ідуць у рэчышчы дэмакратыі, а некаторыя могуць адруліваць і ў бок аўтарытарных праектаў. Давайте зноў вернемся да нашай беларускай тэмы. Ці будзе мець ідэалагічная дырэктыва Лукашэнкі рэальныя наступствы для беларускага грамадства? Блогер, аўтар YouTube-каналу «Рэальная Беларусь» Артём Шапараў мяркуе, што праз ідэалогію ўлады могуць узмацняць кантроль над людзьмі. И, возможно, они дальше введут дополнительные документы, которые будут
тебя заставлять свою идеологическую принадлежность указывать при поступлении на работу, при увольнении с работы или открытии бизнеса, покупке автомобиля. Они могут. Если они сажали за мысли преступления людей и за то, что они хлопали, а особенности, если мы вспомним, что хлопал однорукий человек, по их мнению, то заставить человека утверждать, какой именно он принадлежит идеологии, это проще простого. Поэтому этот документ как база, базис, на котором будут строиться другие документы, декреты, подзаконные акты, то, что любит Лукашенко. Што ж, традыцыйная рубрика ў нашым двубоі, калі удзельнікі дыскусіі задаюць пытанні адзін аднаму, каб удакладніць нейкія аргументы, альбо, можа быць, прымусіць апанента адказаць на нейкае каверзнае пытанне. Павел Барковскі, што вы спыталі ў Паўла Усава? Ну вось менш чаканым для большасці было тое, што ў гэтым дакуменце, які быў выдадзены, вельмі часта узгадваецца слова нацыянальнае. І нацыянальная свядомасць, і нацыянальныя падмуркі і гэтак далей. І ў сваіх выступах, каментарах Лукашенка таксама пачынае казаць, што нам гэтае нацыянальнае блізкае, і нават кажа пра тое, што вось мой апанент і сябра Зянон Пазняк, напэўна, паціснуў бы мне руку за тое, якія цяпер добры кіраўнік і нацыяналіст адстойваю нацыянальныя інтарэсы. Вось як бы вы пракаментавалі, чаму раптам з'яўляецца гэтае нацыянальнае, і чаму вось такія адсылкі да таго, што нават апаненты мусяць цяпер яго падтрымаць? Ну, наколькі я не памятаю, он не казаў, што паціснуў бы руку Лукашенко Зянон Пазняк. Што тычыцца нацыянальнага, то гэта не першы перыяд, калі ўлады спрабуюць спекуляваць на нацыянальнай гісторыі, нацыянальнай традыцыі. Яны вельмі добра гэта рабілі да 20-го году. Прыгадаем перыяд палітыкі Макея і Адлігі, калі ў вышыванках выходзілі на вуліцу, і беларусізацыю, і помнікі былі, Альгерду пастаўлены ў Вітэбску, і аднаўляліся гістарычныя помнікі. Лукашенко зразумеў, што та ідэалогія, на якую ён абапіраўся, неосавецкая, там, з перамогай, з там, вялікім Савецкім Саюзам, стала для яго небяспечнай, бо яна спрыватызавана была пасля 2014 году. Расіі, дарэчы, менавіта арыентацыя на беларускасць пачалася з 2014 году. Калі стала ясна, што ўсе сімвалы перамогі, вялікай перамогі, там бессмертны полк, гэта георгіўскія стужкі, сталіся сімвалам рашызму, рускага нацыяналізму, і Лукашенко пачаў ад гэтага адыходзіць. 20-й год, калі нацыянальная сталася сімвалам супрацьстаяння рэжыму і дыктатуры Лукашенка, прывёў да таго, што нацыянальнае пачало знішчацца. Усё пад нож пусцілі, бел-чырвона-белыя сцягі, жыве Беларусь, беларускую мову і гэтак далей. Зараз знову, калі сістэма стабілізавалася, ён спрабуе спекуляваць на нацыянальнай ідэі, спекуляваць, спадзяючыся, што магчыма вяртанне да той сітуацыі, якая была да 20-го году, калі ён у пэўным сэнсе лібералізуе падыход да беларускасці, і калі яму гэта ўдасца, дарэчы, менавіта адна з прычын, чаму інаўгурацыя была 25 сакавіка праведзена, спроба спекуляваць на нацыянальнай традыцыі. Вось калі яму гэта удасца, ён спадзяецца, што можа дасягнуць кансэнсус з тымі людзьмі, палітыкамі, якія дбаюць пра дзяржаўны нацыянальны інтарэс, якія лічаць, што галоўнае на сённяшні дзень захаваць Беларусь як дзяржаву. За гэта у пэўнай ступені выступае вольная Беларусь, за тое, што мэта апазіцыі павінна быць захаванне Беларусі як дзяржавы, не дазволіць Расіі інкарпараваць Беларусь і, магчыма, на гэтым знайсці нейкі ўзаемапаразуменне ў тым сэнсе, каб супольна не дазволіць Расіі знішчыць Беларусь як незалежную дзяржаву. Павел, дзякуй. Трошкі в іншай тэме, але вы адказалі і ваше пытанне Павлу Барковскаму. Павел, скажыце, калі ласка, ці не падаецца вам, што заўчаснае і даволі частае выкарыстанне слова фашызм збольшага з'яўляецца такім прапагандысцкім маніпулятыўным трукам дзеля таго, каб дэманізаваць
рэжым Лукашенка, параўнаць яго там з фашызмам, параўнуючы яго з фашызмам нямецкім ці італьянскім? Не здаецца. Па-першае, таму што гэтае слова першым вымеў не я нават, а яшчэ Семён Шарэцкі ў 96-м годзе. І адпаведна тады гэта давалася такім перабольшаннем, канешне, толькі прыйшоўшы да ўлады малады палітык і ўжо прямо такі фашызм. І, канешне, тады гэта хутчэй выглядала на прыкмету нейкай такой дэманізацыі суразмоўцы. Але калі паглядзець, і гэта я, дарэчы, азначаю яшчэ ў сваім артыкуле, напісаным некалькі гадоў таму, у 22-м годзе, а ўсё адно фашысты мы. Калі паглядзець, то па большасці прыкмет, па якіх вызначаюць, што такое фашызм, як ідэалогія, як практыка. Такія, напрыклад, знаўцы фашызма, як той жа Умберто Эко з яго вечным фашызмам эсэ, і той жа Юліус Эвола, які быў доўгі час ідэолагам фактычна вось гэтага правага, фашысцкага, можна сказаць, дыскурсу, то вось там у мяне 14 пунктаў фактычна набірала беларуская ўлада нават 2 гады таму. А што цяпер, я думаю, ён яшчэ больш умацаваўся ў гэтым трендзе. Таму я не лічу, што гэта нейкае перабольшанне, я лічу наадварот, што мы часта патрапляем у такія штампы паліталагічныя, калі нам падаецца, што вось там фашызм ён можа быць толькі в Германії, там ці фашызм можа быць толькі в Італіі, да, вось это як шампанскае, толькі в Шампані, а нідзе ў іншым рэгіёне такое немагчыма. Але насамрэч мы бачым, як цяпер Расія цалкам імплементуе нацысцкі падыход да фактычна пабудовы сваёй дзяржавы і сваёй ідэалогіі. Гэта вось фактычна як это карычневая чума, якой яны заразіліся і цяпер перажываюць. А Лукашенко тут такі сапраўды Мусаліні без не такой выразнай ідэалогіі, такой ідэалогіі, якая можа плаваць і змяняцца пад абставіны, з такой слабой падтрымкай вялікага брата на яго вялікіх фронтах, там, дзе гэта магчыма па лайтоваму прайсціся. Ну і вось бачым тое, што фашызм дэ-факта робіцца, хаця, канешне, на ўзроўні дыскурсіўным яму яшчэ да таго фашызму думаць і думаць, ідэалагізаваць і ідэалагізаваць. Цікавыя гістарычныя паралелі, калі памятаеце ўжо в канцы вайны, калі Мусаліні зверглі, то прыйшлося там якраз немцам вяртаць яго, там спецаперацыя была, вернулі яго да ўлады, дапамагаць, але потым все роўна, так сказаць, ён кепска скончыў. Але мы скончым добра, у нас яшчэ ёсць 3 хвілінкі, і фактычна для падсумавання, я думаю, давайте нават не па 30 секунд, а па хвіліне дадзім магчымасць нашым удзельнікам падсумаваць вынік такой зместовай і цікавай размовы і выйсці все-таки на нейкія высновы. Што сабой уяўляе гэта ідэалогія, ці уяўляе на пагрозу беларускаму грамадству і якую? Павел Усаў, ваша хвілінка. Калі мы кажам пра пагрозы, то, канешне, асноўная пагроза – гэта спрашчэнне грамадства і спрашчэнне палітычнай прасторы ў Беларусі да такога прымітыўнага кіравання умоўна-сілавога, бо ўсё роўна рэжым гэты базуецца не на ідэалагічных асновах, а на сілавых, што адрознівае яго ад фашысцкіх ідэалогій, бо фашысцкія ідэалогіі гэта былі ідэалогіі высокага ўзроўню мабілізацыі грамадскай, гэтага ўзроўню высокай легітымізацыі гэтых рэжымаў. Яны прыйшлі да ўлады, дзякуючы гэтай ідэалогіі фашызму, што Мусаліні, што Гітлер, узвялічванне нацыі, узвялічванне дзяржавы. Гэтыя ўсе спробы, якія мы назіраем, адбываюцца ў працэсе схілку аўтарытарнага рэжыму. Таму яны не могуць быць эфектыўныя, бо легітымізацыя сістэмы вычарпаная на ўсіх узроўнях, на ўзроўні электаральным, на ўзроўні ідэйным. Все, што спрабуе на сённяшні дзень зрабіць Лукашенка, гэта максімальна выпрацаваць і інструменты любыя, якія заўгодна, ці гэта практыкі савецкія, ці гэта практыкі іншых дыктатарскіх рэжымаў, механізмы устойлівага існавання эфектыўнасці. На сённяшні дзень, калі мы паглядзім на інструменты, якія ён выкарыстоўваюць, яны дастаткова эфектыўныя дзеля таго, каб утрымаць яго пры ўладзе яшчэ на некалькі год. Дякую. Гэта незалежна ад таго, ці будзе гэтая ідэалогія, ці яе не будзе. Дякую, Павел Усаў. Павел Барковскі, ваш 30 секунд. Калі казаць коротка, то тая фашысцкая тэндэнцыя, якая ёсць, яна, канешне, збольшага зараз уяўляецца дэкаратыўнай,
але нясе сапраўдныя пагрозы. Гэта не толькі пагроза прымітывізацыі, пра якую казалі, гэта яшчэ пагроза мілітарызацыі грамадства і стварэння гэтага самага гітлер-югенда, які б на будучыню ствараў надзейны сацыяльны падморак рэжыму. І тое, як мы бачым, працавалі раней, яно таксама часткова спрацавала. Большасць суддзяў, якія выносілі прысуды ў 2020 годзе, гэта пакаленне, вырашчанае пры Лукашэнку. Дзякую, гэта был двубой, у якім, спадзяюся, мы трошки наблізіліся да разумення сітуацыі. Чая пазіцыя падалася вам больш пераканаўшай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, там пішыце свае ацэнкі, каментары, ставце лайкі. Вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правіў Віталь Цыганкоў, заставайцеся з Белсатам.